Гэты дзень быў заўсёды для нашай сям'і святам. Мы сустракалі яго разам з сям'ёй ці з сябрамі. І Марыя вельмі любіла свой дзень народзінаў, вельмі любіць, таму што гэта магчымасць сустрэцца. І нагадаю, што доўгі час яна жыла ў Германіі. Нават тады прыязджала на свой дзень народзінаў, каб быць разам з сям'ёй, з блізкімі, са сваімі сябрамі, з калегамі. Гэта было заўсёды вельмі весёла, гэта весела было, шмат людзей, вельмі людзі разнастайныя. Таму, канешне, гэта было вельмі такое важнае, добрае, вельмі светлае свята для нас. Пасля Машынай сустрэчы з татам у лістападзе нам стала вядома, што Марыю перавялі ў атрад, 18-й атрад у калоніі у Гомелі, што яна знаходзіцца сярод іншых жанчын. Там не так шмат і, магчыма, амаль што зусім няма палізняволеных. Гэта такі спецыфічны атрад, дзе знаходзяцца, напэўна, жанчыны з такімі больш цяжкімі парушэннямі. І мы ведаем, што Марыя працягвае працаваць, як яна гэта рабіла раней, ёй на фабрыцы. Таксама было вядома, што як гэта адзначалася падчас самой сустрэчы Марыі з татам, што ўсё ж такі яе стала крыху лепшае харчаванне. Я нагадаю, што калі Марыя была ў ізаляцыі ў ПКТ, яна згубіла вельмі шмат веса, вельмі схуднела, не было перадач, іх і зараз няма, не было тады перадач. І, канешне, стан здароўя пагоршыўся, але ўсё ж такі пасля ці крыху перад гэтай сустрэчай з татам якраз ёй пачалі аказваць медыцынскую дапамогу, палепшылі харчаванне, і Марыя спачувала ўжо нават падчас сустрэчы з татам, спачувала сябе лепш. І зараз мы толькі нейкія адрыўкі інфармацыі атрымліваем пра яе, што яна яшчэ знаходзіцца ў атрадзе, што яна працуе. На жаль, у нас няма ліставання, на жаль, няма камунікацыі, ні званкоў, ні перадач, ні сустрэчаў. Гэта была такая аднаразовая акцыя сустрэчы ў лістападзе. Канешне, я вельмі спадзяюся, што ўсё ж такі такая камунікацыя з часам яна адновіцца. І, канешне, гэта і праблема грашовых пераводаў. Мы не можам іх рабіць, і гэта значыць, што Марыя не можа набываць сабе нейкія дадатковыя прадукты ці нешта набываць у мясцовай краме. Навіны пакуль што такія, і нейкіх дэталяў няма. І я думаю, што вельмі і зараз заўважна, што вельмі мала навінаў такіх пра палітвязняў. Людзі вельмі баяцца дзяліцца інфармацыяй, і родныя баяцца звязвацца з арганізацыямі. Гэта, на жаль, такая яшчэ адна тэндэнцыя, звязаная з вялікай колькасцю затрыманняў апошнія месяцы і перад выбарамі, і нават зараз пасля выбараў. Большая частка сустрэчы гэта было якраз пра тое, якія навіны ёсць у сям'і, у блізкіх. Маша было вельмі інтарэсна, і таму яна задавала шмат пытанняў тату пра родных, што адбываецца, пра стан здароўя, як хто жыве і так далей. Таму што на той час гэта было ўжо больш чым за 1,5 гады без увогуле якосці інфармацыі пра сям'ю ці блізкіх. І Марыі было гэта вельмі цікава, канешне, і тата распавядаў ёй пра гэта. Выглядала яна крыху схуднелай, але вельмі добра трымалася насамрэч. І, канешне, трэба разумець, што пасля такой доўгай ізаляцыі і адсутнасці камунікацыі з блізкімі, канешне, гэта было вялікае шчасце для Марыі, для таты, насамрэч побачыць аднаго, паразмаўляць, абняць, хоць нейкі час правесці разам. Нагадаю, што гэта было каля 1,5 гадзіны, гэта нават менш, чым кароткае спатканне.
якое звычайна адбываецца ў калоніі. Гэта 4 гадзіны насамрэч павінна быць, і гэта было нашмат менш. Тым больш, што была такая вялікая паўза з ізаляцыяй. Марыя, канешне, да, цікавілася сітуацыяй увогуле, што адбываецца ў Беларусі ў міры. І тут таксама пытанне як бы і ізаляцыі, і сітуацыі ў рэгіёне, наколькі гэта магчыма, тата распавядаў ёй, але трэба разумець, што, ну, канешне, сустрэча таксама была не адзін на адзін, не сам на сам. Вот. І наколькі гэта магчыма, ну, канешне, падзяліўся з Марыяй навінамі аб тым, што адбываецца навокал у свеце. Марию Колесникову почему бы не выпустить? Колесникову? Да. У нас есть закон. Человек осознал свою вину. Если осознал, может, он внутренне не осознал, он обратился к президенту только, так как и у многих других стран, с просьбой о помиловании. Ну что ж, мы рассмотрим. Наконт памілавання, я ведаю, да, што яны пра гэта размаўлялі, і Марыя ведае пра такую магчымасць. І я вельмі спадзяюся, што магчымасць выйсці на свабоду, калі гэта будзе праз напісанне памілавання, што Марыя такая магчымасць будзе, што яна ёй скарыстаецца. Але, канешне, рашэнне прымаць ёй самой, яна сама павінна разумець, але трэба, мне здаецца, з нашага боку рабіць усё магчымае, каб і ў Марыі, і ў астатніх, хто знаходзіцца ў інкамунікаду, у каго вельмі доўгія срокі, таксама разумелі ўвогуле, якая сітуацыя ў Беларусі, якія ёсць перспектывы, да, ці магчымыя нейкія змены бліжэйшым часам, каб людзі маглі прымаць такое рашэнне асознанна, да, каб таксама разумелі ўвогуле, што будзе ў будучым, ці гэта насамрэч, калі нічога не мяняецца, што гэта значыць, што яны будуць праводзіць яшчэ астатнія, там у Марыі гэта 5 год, у многіх і нават і болей, да, і 10, і 15 год, астатнія срокі ёсць такія. Вот. Таму я лічу, што са свайго боку, напэўна, магу сказаць, што я лічу, што і для Марыі, і для астатніх гэта тыя магчымасці, якімі трэба карыстацца, але рашэнне прымаюць самі людзі. Большое вам спасибо, что вы есть.